што звязвае Нясвіж, Стакгольм і Старбакс. У 1583 годзе Мікалай Крыштаф Радзівіл-сіротка на месцы старога замку ў Нясвіжы заклаў новы, сучасны з валамі і бастыёнамі. Новаму замку для абароны была патрэбна артылерыя, дзесяткі гармат. Нешта прывезлі з іншых радзівілаўскіх фартэцаў. Тузін заказалі на віленскай пушкарні, але ўсяго гэтага было мала. Таму Мікалай Радзівіл загадаў пабудаваць людвісарню, майстэрню па вырабу гармат непасрэдна ў Нясвіжы, і кіраваць ёй запрасіў нямецкага майстра Германа Мольцфельд. Ён адліў у Нясвіжы 8 гармат. Іх назвалі Гідра, Цэрква, Вінаград, Цырцэя, Папугай, Сава, Хімера і Мелюзіна. Неўзабаве пасля смерці Мікалая Радзівіла яго сын Ян Юрый перадаў 2 гарматы Хімеру і Мелюзіну ў Бержайскі замак. У 1625 годзе яго захапілі шведы, і Мелюзіну у якасці трафея вывезлі ў Стакгольм. Зараз яе можна пабачыць у музеі шведскай арміі. Як і ўсе гарматы, якія зрабіў Герман Мольцфельд, Мелюзіна мае багатае аздабленне. Яна выканана ў выглядзе трэснутай антычнай калоны, мацаванай вяроўкамі і ўпрыгожанай гербам Радзівіла і інскрыпцыямі. Таксама на ёй можна пабачыць і Іерусалімскі крыж ці крыж паломніка. Справа ў тым, што Мікалай Радзівіл-сіротка здзейсніў пілігрымку ў святую зямлю і нават выдаў кніжку пра свае падарожжы. А яшчэ Мелюзіна адна з 2 гармат, на якіх пазначаны не толькі аўтар Герман Мольцфельд, але і месца вырабу Нясвіж.